увесь гэты тыдзень, калі ішлі еўрапейскія гульні і падчас падрыхтоўкі да іх можна было пачуць толькі колькі гэта ўсё каштуе. Яшчэ калі гульні былі прызначаны два гады таму, Александр Лукашэнка са свайго, ну ты называецца прэзідэнцкага па бюджэтнаму фонду, выдзеліў на іх 40 мільёнаў даляраў, а потым другая ступень на гэты бюджэт на 19 года было запланавана яшчэ 70 мільёнаў даляраў. То бок да пачатку гэтай гульні ўсе арыентаваліся вот сыходзячы з гэтай лічбы, што яны ўжо, ну, на іх пайшло 110 мільёнаў даляраў. Але потым вот літаральна некалькі дзён назад міністр эканомікі даў іншую лічбу, якая зараз паўсюль і гуляе 265 мільёнаў даляраў, адразу даляр перавозіць. І гэта ён падпісаў, што палова бюджэтнай грошы, а палова гэта выдаткі там нейкія спонсарскія і арганізацыя. Так што цяпер усе сыходзяць з гэтай лічбы. Пасля Мінфін як бы апраўдваючыся, да, ён надрукаваў на сваім сайце цэлы дакумент, да, з тлумачэннем, адкуль што пайшло. Мінфін ён нас уцяшае тым, што 380 мільёнаў рублёў, то бок 70% агульнага фінансавання гульняў, яны былі ўкладзены ў развіццё інфраструктуры Рэспублікі Беларусь. То бок гэта типа тое, што застанецца ў Беларусі, напрыклад, 12 буйных спартовых аб'ектаў, комплекс Мінск-арэна, Палова арэна, сезонны каток, Чыжука арэна, палац спорта і гэтак далі. Я думаю, што калі б у нас не было еўрапейскіх гульняў, не было б і гэтых трат. Да? Ці былі б гэтыя грошы патрачаныя, калі б не было еўрапейскіх гульняў на лякарні, школы, дзіцячыя садкі? Я думаю, што не. Трэба заўсёды зважаць, што гэта частка, так вы мовіце, піар-кампаніі ўладаў. І збольшага, зважаючы на мінімальны міжнародны эфекты, я думаю, што мы пра гэта яшчэ пагаворым, так? Я вас пагаджуся за лесам, але яшчэ дадам, што гульні паказалі, ладна, гэтая сума, да, яна вялікая, але гульні паказалі тое, што наша дзяржава выдатковая гэтыя грошы абсалютна не раючыся са сваімі грамадзянамі, да? Скандальная вот дыпламатычная гісторыя, все гэтыя еўрапейскія гульні трымаліся нейкім беларускае тэлебачанне ў нейкім, это былі, я бачыў скрыны, у нейкім рэпартажы прылічваючы прэзідэнтаў замежных краінаў назвала прэзідэнта Чечні. Таксама чаму я не разумею, чаму расійская амбасада не засылае там нейкі афіцыйны пратэст сувязі з парушэннем тэрытарыяльнай цэласнасці, это было б прыкольна, да. Вось. Ну і тое, што сапраўды там на адкрыцці было 2,5 прэзідэнта, на закрыцці быў Пуцін і прэзідэнт Таджыкістана і Арменіі, так сказаць, гэта ніяк нельга назваць нейкім прарывам, дыпламатычным поспехам і гэтак далей. І еўрапейскія гульні, гэта натуральна для іх яшчэ адна трыбуна, ну вось, прыватнасці для Александра Лукашэнкі, як выступаў на адкрыцці і на закрыцці, да, каб заявіць вось пра гэтыя амбіцыі Беларусі у новым нейкім мірапарадку, на з'яўленне якога настаиваюць нашы палітыкі, заняць нейкае месца вот такога залагодвацеля, да, міратворцы і гэтак далі. В прынцыпе, вось на цырымоніі закрыцця это адчувалася найбольш. І суседзі ў нас розныя, я б сказаў, да, вот ёсць у нас розныя суседзі, да. Ось, і сказаў... Але мы не прыносім нікому тэрытарыяльных праблемаў. Не прыносім. Сказаў, да. А суседзі можна Пуціну, так сказаць. Вось, ну это круто. От, ну, то бок чалавек скарыстаўся тым, што яго зараз слухае, ну, хаця б шмат людзей. Мне здаецца, што гэта ізноў жа падкрэслівае тую сітуацыю, вось той, як бачыць нашы ўлады, тое, што адбываецца ў краіне, што можна адной рукой каго-небудзь расстрэльваць, але іншай рукой
рабіць мерапрыемствы для іміджа, это не супярэчыць адно. Як бы, да? Як бы там не было, кожны візіт Пуціна да яго вельмі моцна, ну, стараюцца дыктавацца, стараюцца Пуціну штосьці даказаць, паказаць і гэтак далей, бо што б там не было з шматвектарнасцю, там далёкай дугой, Кітаем, развязам, на сённяшні дзень ўсё адно Расія застаецца асноўным спонсарам знаходжання Лукашэнкі ля ўлад. І Расія гэта адзіны гулец у сённяшнім свеце, які пры жаданні, а ведаем, што ў Расіі часам могуць узнікаць такія такое жаданне, можа адносна лёгка пазбавіць Лукашэнку ўлады. Прынамсі, пакласці канец пра гэтай славутай стабільнасці ў Беларусі. Гэта сапраўды былі нейкая альтэрнатыва спартоўная рэальнасць. Не такая, якая ёсць у вялікім спорце. Мы ведаем, што перамагла па медалях Расія, а Беларусь заняла другое месца, 69 медалёў, 24 залатых. І для таго, каб разумець, дзе на самой справе знаходзіцца Беларусь у спорце, трэба узгадаць апошнюю алімпіаду ў Рио-де-Жанейро. Дзе Беларусь, пытанне ў залю, колькі залатых медалёў мела? Адзін. А всего было 9. Адзін залаты медаль, 4 бронзы, 4 срэбра. А другое месца на гэтых алімпійскіх гульнях Рио-де-Жанейро заняла Вялікабрытанія. Адразу пасля США абагнала і Расію, і Кітай. І яна там мела 27 медалёў, а Беларусь адзін. Дзе была Вялікабрытанія на вот гэтых еўрапейскіх гульнях? На 9-м месцы. Беларусь 24 залатых медаля, а Вялікабрытанія самая вялікая пасля США спартовая краіна на сённяшні дзень, яна мае 6 залатых медалёў. То бок гэта абсалютна альтэрнатыўная спартовая рэальнасць, дзе прыехалі з заходніх краінаў, з Францыі, Вялікабрытаніі, з Германіі, нейкія, ну, першаразраднікі, ну, несур'ёзныя спартоўцы, не проста першай катэгорыі, а нейкай там трэцяй катэгорыі, ну, хто захацеў. Шчочку беларусы спартовай нацыі не стануць. Ось, хаця хацелася. Вось ісландцы, дарэчы, да, прадэманстравалі круты прыклад таго, як можна за некалькі гадоў за 10 ператварыць нацыю спартовую. Але ўсё пачыналася не з еўрагульні, ўсё пачыналася з заахвочання дзяцей хадзіць у спартовыя секцыі, са школаў. Да? Ось там пачынаецца любоў да спорта. Бук ты аматар, да? Але ты ходзіш паглядзець. Ну, ты цікавішся, спорт – это частка твайго жыцця. Еўрапейскія гульні прайшлі, мы с вами засталіся. Рефлексаваць на гэты наконт іх ці не справа наша. Шкадаваць ты 256 мільёнаў ці не, таксама наша справа. Нам бы не сябе не дасталіся, так што, да? Сапраўды, я згодная. Жывём далей, чакаем таго, што прынясе перадвыбраны год. Вот.